Наша сённяшняя задача — успахаць гэны кавалак зямлі, каб пасадзіць бульбу якасную, сартавую. І заодно мы зробім іспыт для нашага рухавіка хондаўскага. Для яго гэта будзе першая пасадка бульбы. Ну, а матаблок звычайны наш «Беларус» павінен працаваць, як заўсёды, якасна і добра. Прабуем взять дзёрн. Не вельмі атрымліваецца. Паспрабую паставіць жалезныя колы. Паглядзім, што атрымаецца. Прывязлі два жалезныя колы, пафарбованыя ў сіні колер для прыгажосці. І нам патрэбіцца два ключы з галоўкамі, з падаўжальнікамі. 17 і на 14. Зараз будзем адкручваць гумавыя колы, ставіць жалезныя. Падрыхтавалі прасоўнае месца. Для бяспецы паставілі козлікі, каб нам было ямчэй. І адварочваем болты ды гайкі. Сняли гумовое коло и устанавливаем жалезное. Ніякіх цяжкасцяў тут няма. Вырашылі змяніць старыя болты, старыя гроверы, таму што яны крышку сплюшчаныя. Калі на іх паглядзець, яны ўжо, ну, і працуюць, але лепш паставім новыя. Вось, калі ласка, бачыце, якая розніца. Гэныя амаль сталі плоскай шайбай, гэныя гатовы да працы. І таксама усталюем узмацнёныя шайбы на М10 і новыя болты ды гайкі. Закручваем. Калі ласка, вось атрымалася. Тут даволі зручна выкарыстоўваць вось такі ключ на 17. Хоп. І можна галоўкай моцна заціснуць. О, можна заціснуць. Зараз паспрабуем одно коло пакінуць гумавае, а одно жалезное. Просто цікава, што атрымаецца. Включаем другую перадачу, дыферэнцыял. Ну і спрабуем, што атрымаецца ў гэтым гібрыдзе жалезна-гумавым. Вау! Зарывается! Спрабуем задний ход. О! Знайшлі якога звера. Паспрабуем на першай перадачы. Ну нічога сабе. Гэта першая разора. Паспрабуем другую. І зноў знайшлі нейкага шкодніка. О! Спрабуем другую разору. Што атрымаецца? Пакуль в самом канцы атрымалася, у пачатку не вельмі. А зараз цалкам адну. Ну нічога сабе. Даволі добра цягне. Пераварочваю гэту зярніну. Будзем так і працаваць. Зярніну вілкамі выкалочваем. Збіраем кашку, потым частку больш такіх смачных аддадзім трусам, а іншае адвязем на базу экалагічнага смецця, дзе яно перапрэе і будзе цудоўнае ўгнаенне. І будзем шукаць розных шкоднікаў, якіх шмат хаваецца у нашай зямельцы. Усіх падымем на вілы. Атрымліваецца нядрэнна. Зараз трэцяя разора, і, магчыма, другое жалезнае кола не патрэбна ставіць, губляць час. Яно і так добра працуе. Зараз паспрабуем на другой хуткасці узорвам. Включаем дифференциал. Так. Ну нічога сабе. Наступны раз паспрабуем на трэцяй хуткасці. Паглядзім, як атрымаецца. Зараз паспрабуем на нашым гібрыдзе праехаць на трэцяй хуткасці. Павінна добра атрымацца. Ну што ж, файна. Будзем на ёй працаваць. Прыйшоў час перабіць нашу глебу фрэзой. Да МТЗ ідуць вось такія магутныя фрэзы. Б'юць вельмі выдатна, перабіваюць зярно. Глыбіня, калі бачна, тут сантыметраў з 10 яны хапаюць глыбінёй. Мы амаль усё перабілі, засталося апошні кружочак, мы вам яго пакажам. Я заўсёды ўключаю блакіроўку дыферэнцыяла і на першай хуткасці. Заводим. О, цудоўна! Першую перадачу.